вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Трэба толькі пачаць размаўляць з усмешкай і пяшчотай на вуснах. І іншым таксама захочацца. Сёння вітаем у студыі юнацтва Беларусі. Прыгожыя, бойкія, гаваркія дзяўчаты і хлопцы. Згуртаваныя тройкі прадставяць іх капітаны. Калі ласка, Максим. Добрый день, меня зовут Максим. Мы вучимся у лицее МНС. Наша команда называется «Зубры». Чаму зубры? Потому что зубр – это символ Беларуси. Это самая могутная жывёла у нашей краіне. У склад нашей команды выходит Віктор. Віктор з'яўляецца удзельнікам другога этапу Республиканской олимпиады по русской мове. Таксама Микита. Микита з'яўляецца золотым медалістам у нашем лицеі. Ну и, конечно, я, капитан команды Максим. Я з'яўляюсь удзельнікам другога этапу по беларускай мове. Скажите, калі ласка, а колькі гадоў трэба вучыцца у ліцэі МНС? У ліцеі МНС набирают дзяцей пасля заканчэння 6 класаў і до 11. Дякую. Ну а цяпер паслухаем Яўгена, другога капітана. Добрый день. Наша команда представляет Гомельское городское кадетское училище. Команда называется «Молодь будучыні». Чаму «Молодь будучыні»? Потому что мы с маленства выбрали такую профессию, як оборонять родиму и служить народу. Женя, адкажыце, а ці ёсць дзяўчаты ў кадэцкім вучылішчы? Так, ёсць дзяўчаты ў нашым кадэцкім училішчы, і дзяўчат даволі шмат. 5-6 дзяўчат на ўзвод. Скажыце, а што ж яны робяць у, на мой погляд, мужчынскай такой установе? Дзяўчаты робяць усё тое, што і робім мы, хлопцы, нараўне з намі, а могуць даже лепей. Шаноўныя ўдзельнікі, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Схадзіўшы за жыццё паўсвету, я чуў нямала добрых моў, ды маці роднай мова гэта заўсёды клікала дамоў. Кастусь Шавель. Прывітанне шаноўным удзельнікам нашай гульні віктарыны. Вітаю шчыра і вас, нашы дарагія тэлегледачы. Радасна адчуваць, што наша перадача з кожным разам збірае ўсё больш прыхільнікаў матчынай мовы. Удзельнікам віктарыны зычу трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Няхай роднае слова дзвеніць, як песня Жаўрукова. Дякуем вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў ёсць 5 секунд на роздум і падказка. Схема слова і адна, зрэдку 2 літары ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каманда, што адкажа на пытанне правільна першай, атрымае ва ўзнагароду 2 балы. Націскаць на кнопку можа толькі капітан. Яўген, Максим, руку на кнопку. Такім чынам мы прыгадваем першы слайд. І першым націснуў кнопку Максим. Хто на малюнку? Калі ласка? Адкажу я, на малюнку кухар. Вядома, першыя 2 балы ў скарбонку каманды «Зубры». Наступны слайд. А вось тут моладзь будучыні. Адказваць буду я на малюнку падручнік. Беспамылкова, малайчына. Наступны слайд. Так, Максим быў першым. Хто будзе адказваць? Адкажа Мікіта. Гэта хмара. Беспамылкова. Наступны слайд. Ну што, Максим, што зубры скажуць? На гэтае пытанне адкажа Віктор. Гэта лясун. Вы маеце рацыю. Наступны слайд. І зноў зубры. Хто будзе гаварыць? Адразу адкажу я, гэта зязюля. Ну што тут казаць? Яшчэ 2 балы. Яўген, руку на кнопку і апошні слайд. І зноў Максим, хуткі спрытны Максим. Адкажа Мікіта.
Гэта цукар. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 10-2. Гэта, шаноўныя, толькі пачатак. Ну а цяпер мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны каманды будуць перакладаць словы, словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Рабіць гэта яны будуць паасобку. Першымі за перамогу будуць спрачацца Прыгажуня Настя і Віктор. Першае слова вам. Соглашацца. Віктор быў першы. Згаджацца. Выдатна. Словазлучэнне Віктор, Настя. Строіць аднашэнне. Калі ласка, Настя. Будаваць адносіны. Вы пачулі гук правільнага адказу. Мы налічым вам 2 балы, бо слова «строіць» вы пераклалі як «будаваць». Гэта правільна, аднак будаваць лепш дом, а адносіны лепш наладжваць. Запомніце гэтае слова. 2 балы ў вашу скарбонку, малайчына Настя. Ну а цяпер сказ для Віктора і Насці. Заходите к нам чаще. Віктор першы быў. Заходзьце к нам часцей. Цяпер Віктор ведае, якую памылку ён зрабіў. Настя, паспрабуеце? Заходзьце до нас часцей. Выдатна. Настя малайчына. Ну што ж, капітанская гульня. Максим і Яўгеній. Слова «ашибацца». Калі ласка, Яўгеній. Памыляцца. Выдатна. Словазлучэнне для Максима і Яўгенія. Мечтаць о лучшым. Прабачце, Яўген, вось цяпер у вас быў фальстарт. Права адказу у Максима. Марыць пра лепшае. Выдатна. Малайчына. Сказ. Куда вы несете этот стул? Калі ласка. Куды вы нясеце гэты стул? Вы пачулі гук правільнага адказу, але я ўсё ж такі свае папраўкі унясу. Куды вы несяце гэты стул? І, дарэчы, стул можна і гэтак перакласці, а можна сказаць і крэсла. Наступная гульня для Мікіты і Кацярыны. Споріць. Мікіта. Спрачацца. Бездакорна. Словазлучэнне. Отвечать согласием. Микита. Адказваць з пагаданнем. Давайте послухаем Катю. Адказваць з пагадай. Слово «согласие» мы не пераклали, паважаныя удзельнікі. Адказваць згодай. Вось правильный адказ. Паважаныя Микита и Катя, сказ для вас. Пришлось обращаться к самому директору. Калі ласка. Прыйшлося звяртацца да самого дырэктара. Гэта правільны адказ з невялікай папраўкай да самога дырэктара. Вось сюды на другі склад мы паставім націск, малайчына Катя. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, усё пакуль добра, не хвалюйцеся. Гэта толькі гульня, а веды ў вас трывалыя. Відаць, што адносіны ў нейкім сэнсе можна будаваць, але лепш усё ж такі наладжваць. Не забывайцеся пра адметнае ўжыванне многіх дзеясловаў у форме другой асобы множнага ліку. Куды ідзяце, што несяце, чаму не ясце, ці не шмат бераце? А ў шматлікіх словах, блізкіх па вымаўленні да падобных у рускай мове, усё ж націск падае на іншы склад, на руку, на нагу, на галаву. Звярнуўся да самога Бога. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 16-12 на карысць каманды «Зубры». Ну а наперадзе эпізод «Тлумачым». Ну а цяпер у нас эпізод «Тлумачым».
Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што моладзь будучыні. Увага на экран, слова «ворчык». Ворчык – гэта цвёрдая набойка на падэшве абутку, той самы каблук. Металічны бур для даследавання падглебы. Дапаможнае прыстасаванне для прыпрэжкі каня. Адкажу я. Калі ласка. На погляд нашай каманды правільны адказ гэта варыянт В. Дапаможнае прыстасаванне для прыпрэжкі каня. І гэта правільны адказ. Максім і ўся каманда «Зубры». Наступнае слова «караннік», яно для вас. Каранік – гэта сярэдні конь у тройцы, які запрагаецца ў аглоблі. Пастаянны жыхар пэўнай тэрыторыі. Ядомы грыб з цёмна-карычневай шапкай. Максім, хто будзе спрабаваць? Паспрабую я. Наша каманда лічыць, што караннік – гэта пастаянны жыхар пэўнай тэрыторыі. Вельмі падобны, скажуць месціч. А вось у слоўніках якое тлумачэнне падаецца слову «каранік»? Калі ласка, Яўген, хто? Зноў адкажу я. Каранік гэта ядомы грыб з цёмна-карычневай шапкай. Баравік. Баравік. Ядомы грыб. Ну, цяпер затое вы ведаеце, паважаныя ўдзельнікі, што каранік – гэта сярэдні конь у тройцы, які запрагаецца ў аглоблі. Наступнае слова для каманды «Моладзь будучыні» – чалеснікі. Слова ўжываецца толькі ў множным ліку. Чалеснікі – гэта саладкаватыя чорна-сінія ягады. Адтуліна за прыпечкам у печы. Калёсы спецыяльнага прызначэння. Хто Зноў спрабуе? жа адкажу я. Так. Мы лічым, што чалеснікі гэта адтуліна за прыпечкам у печы. Не ведаюць, ці бывалі яны ў вёсцы, аднак інтуіцыя ў іх выдатная. Гэта правільны адказ. Чалеснікі – гэта своеасаблівыя вароты ў топку печы. Наступнае слова для вас, паважаныя зубры, багаткі. Багаткі – гэта той, хто валодае вялікай маёмасцю. Гэта круглыя прадметы, нанізаныя на нітку. Назва расліны, якая выдзяляе млечны сок. Хто спрабуе, хто? У нашай камандзе адкажа Віктар. Віктар, калі ласка. На мой погляд, багаткі – гэта круглыя прадметы, нанізаныя на нітку. Так, калі ласка, Яўген, ваш варыянт. На гэты раз адкажа Анастасія. Багаткі – гэта той, хто валодае вялікай маёмасцю. Паважаныя ўдзельнікі, багаткі. Назва расліны, якая выдзяляе млечны сок. Наступнае слова для каманды «Моладзь будучыні» – гафтка. Што гэта? Гафтка – гэта сарочка без рукавоў. Пятля ў вопратцы для кручка. Парода паўночных сабак. Адкажу я. Гафтка гэта пятля ў вопратцы для кручка. І зноў здагадаліся, ці ведалі? Таксама здагадаліся. Малайцы! Слова для зуброў – віскуцень. Што гэта? Віскуцень – гэта штучны шоўк. Свісток зроблены з саломы. Пранізлівы вецер. Адкажу я, віскуцень – гэта свісток, зроблены з саломы. Ось цяпер Мікіта ўжо ведае. Мікіта ведае, ну, спытаем у Яўгена. У нас будзе адказваць Кацярына. Віскуцень – гэта пранізлівы вецер. На
падборы ўдалося камандзе «Моладзь будучыні» зарабіць 2 балы малайчынка. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. І яшчэ колькі слоў пра «Звязду». Яна знаёміць чытача з усімі важнейшымі аспектамі жыцця Беларусі і свету. Палітыка, эканоміка, культура, гісторыя, краязнаўства. Спектр тэм не абмежаваны. На рахунку каманды «Зубры» 16 ачкоў. «Моладзь будучыні» выйшла ў лідары, у яе 24 балы. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой менш ачкоў. 6 канвертаў. Максім, вы ўбачыце. Выберыце, калі ласка, адзін і назавіце лічбу. Лічба 5. Не гарыць. Запомніце яго. Толькі 5 канвертаў засталося, акрамя 5-га, любы, які вам даспадобы. Конверт под лічбай 6. 6-й, калі ласка, адкрыйце. Дацца ў знакі. Ну, гэты фразеалагізм, вядома, больш складаны. Паважаныя удзельнікі, праз 30 секунд вы растлумачыце сэнс вашых фразеалагізмаў, складзяце сказ з вашымі фразеалагізмамі і згадаеце сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай мовы. Фразеалагізмы, крылатыя выразы з такім жа ці з прыкладна такім жа значэннем. Хаця б адзін. Паважаныя ўдзельнікі, па вашых лагодных усмешках я бачу, што ўсе ўсё ведаюць. Максім, калі ласка, які фразеалагізм у вас быў? У нас быў фразеалагізм «не гарыць». Так. У якім выпадку людзі так гавораць? Людзі гавораць «не гарыць», калі справа якая-небудзь не патрабуе хуткага вырашэння. Спешкі не патрабуе. Малайчына, Максім. Няма прычын спяшацца. Гэта правільны адказ. Вашы 3 балы. Сказ, калі ласка. Мы зрабілі сказ у форме дыялога. Табе хутка гэта трэба зрабіць? Не, мне не гарыць. Выдатна. Яшчэ 3 балы ў скарбонку зуброў. І я патрабую адпаведнік ці сінонім. Мы знайшлі адпаведнік беларускі, гэта час дазваляе. І таксама пераклалі гэты жа адпаведнік на рускую мову. Время позволяет. Малайчына, максімальную колькасць балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда «Зубры». Я толькі дадам, што беларусы скажуць «не на пажар», «за шыю не капае», а расіяне ім адкажуць «не к спеху, не горит» і нават «утро вечера мудренее». Згодны. Малайцы, хлопцы. Ну а цяпер слова камандзе «Моладзь будучыні». Яўгеній. Наш фразеалагізм гэта дацца ў знакі. Так. Мы вырашылі, што гэты фразеалагізм тлумачыцца так. Калі нехта зрабіў камусьці нешта дрэннае, і той чалавек, які прыцярпеў гэты дрэнны паступак, запомніў яго на вельмі працяжны срок. На вельмі працяглы час. Працяглы час. Вы ведаеце, што вы доўга тлумачылі, аднак правільна гэта зрабілі. Малайчына, 3 балы ў вашу скарбонку. Дацца ў знакі, гэта значыць запомніцца надоўга чым-небудзь. Звычайна у адмоўным сэнсе. Вы правільна перадалі сэнс фразеалагізма. Калі ласка, сказ. Сказ «ох, і даўся ты мне ў знакі». Усё лёгка. Яшчэ 3 балы і ўрэшце адпаведнікі, сінонімы. Мы прыдумалі такі адпаведнік, як «я тебе запомніў».
Жень, на жаль, гэта сказ, звычайны сказ. Гэта не крылаты выраз, не фразеалагізм. Вось тут 3 балы праляцелі міма. Так што ў гэтым конкурсе вы зарабілі толькі 6. Дзякую вам за выдатныя адказы. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, зусім нядрэнна спраўляецеся вы з прапанаванымі выразамі, прыводзіце цікавыя прыклады. Да фразеалагізму «не гарыць» успомніўся цікавы сінонім, які некалі вельмі любіла прамаўляць моя бабуля. Калі я вельмі некуды спяшаўся, яна казала: «Паспееш яшчэ з козамі на торг». А выраз «дацца ў знакі» даволі часта ўжываецца ў маўленні. Чамусьці ўспомніліся радкі з вершаванай аповесці Анатоля Астрыйкі «Прыгоды дзеда Мехеда», якую я вельмі любіў у дзяцінстве і ведаў амаль што на памяць. Прачытаў Мехед афішу і сказаў унуку так: «Пра мяне фашысты пішуць, значыць, даўся яму знак». Жадаю поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку команд 25 і 30 балаў. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У музычным заданні па магчымасці назваць песню, а ў паэтычным яшчэ і аўтара слоў. Гэта дадатковыя заданні, за якія таксама налічваюцца 3 балы. Калі ж радок прыцягнуць не атрымаецца, тады свой варыянт можа даць каманда «Сапернік», якая за кожны станоўчы адказ заробіць на падворы па 2 балы. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Гэта пакуль што «Зубры». Цытуем. Першае заданне «Мудраслоўе». Працягніце прыказку і зарабіце 3 балы. Спачатку падказка. Каб ведаць чалавека, трэба з ім пражыць разам вельмі доўга. Каб пазнаць чалавека, трэба з'есці з ім. Максим, ці ёсць у вас варыянт? Так, у нас ёсць варыянт. Мы лічым, што каб пазнаць чалавека, трэба з'есці з ім пуд солі. Выключны адказ. Малайчына. 3 балы камандзе «Зубры». Паважаная каманда «Моладзь будучыні», для вас заданне падказка. Расіяне скажуць: «Утро вечера мудренее, а беларусы пераначуем болей». Калі ласка, Яўген, ці ёсць у вас варыянт? Пераначую, мабыць, болей застанецца. Максим, калі ласка, спрабуйце. Адкажа Віктор. На мой погляд, гэта гучыць так. Пераначуем, болей пачуем. І 2 балы на падборы зарабіла каманда «Зубры». Паважаныя «Зубры», для вас музычнае заданне. Увага на экран. Бывай, опуджаная сэрцам дарагая, чаму так горка, не магу я зразумець. За рамки мне, што ў небе дагарае, на ўсходзе дня майго якому ружавець. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Максим. Мы лічым, што працяг гэтай песні будуць словы «Жамчужына Палесся». Вось яны. Юныя паэты свой варыянт прапануюць. Дзякую. Давайте спытаем у каманды «Моладзь будучыні». Не. У «Моладзі будучыні» таксама няма адказу. Давайте слухаць. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Бывай, смуглявая, каханая, бывай. Стаю на родственнях цэлых, а спаднях бейся. Самотным жаўранкам звініць і плача май.
Я спытаю у Максима и яго команды «Зубры», як называется песня. Мы лічым, што песня называецца «Алеся». Мне толькі хочацца дадаць, што словы да гэтай песні напісаў Аркадзь Куляшоў, і вам гэта вядома, бо вы ў школе вучыце гэты верш, і музыка Ігара Лучанка. Музычнае заданне для каманды «Моладзь будучыні». Увага на экран. Ой, рэчанька, рэчанька, чаму ж ты не поўная? Люлі, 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 чаму ж ты не поўная? Чаму ж ты не поўная? Евген, трэба даваць адказ. Што праспявае нам моладзь будучыні? Рэчанька цудоўная, мабыць. Свой варыянт прапанавалі, дзякую. Спытаем у Максима. Не маеце адказу. Давайте слухаць. Чаму ж ты не поўная? Чаму ж ты не поўная? З беражку Евген, пытаюся, як называецца песня? Мабыць, рэчанька. І выдатны адказ. 3 балы. Беларуская народная песня. Дзякую. Цяпер у нас паэтычнае заданне. Спачатку для каманды «Зубры». Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю, да сэрца прытульваю. Максим уловіў правільна, аднак недакладна. Я да грудзей прытульваю. Падказвае наш эксперт, што мы можам налічыць вам 1 бал за гэты адказ. Калі ласка, каманда «Зубры», вам трэба знайсці назву гэтага твора. Мы лічым, што назва «Родная мова». 3 балы. Малайчына, Максим. Ну, а цяпер самае складанае, ці, можа, вы ведаеце, аўтара слоў назваць. Падказваю. Народны паэт Беларусі, паэт і публіцыст-крытык і перакладчык. Нарадзіўся ў Таліне ў 1917 годзе. Гэта Пімен Панченка. Дакладны адказ. 3 балы ў скарбонку зуброў. Дзякую. Моладзь будучыню усміхаецца, і гэта прыемна. Вам паэтычнае заданне. Наш дзядзька, мілы наш Антоні, у дзіцячым часта быў у палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Адкуль з чаго дзе што бярэцца? Вось гэта, тое, як завецца. І чаму так, чаму не гэтак? Прыхілен? Дзядзька быў да дзетак. Выдатна, выдатна, малайчына, 3 балы у каманду «Моладзь будучыні». Вам трэба назваць твор. Не ведаем. Не ведаеце? Давайте спытаем у каманды «Зубры». Максим, хто будзе адказваць? Адкажу я, гэта паэма «Новая зямля». Выдатна. На падборы каманда «Зубры» зарабіла 2 балы. Цяпер моладзі будучыні трэба толькі згадаць, хто ж напісаў паэму «Новая зямля». Якуб Колас. Выдатна, Евген, малайчына, 3 балы ў вашу скарбонку. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. У нас сёння нічыя. 39 на 39. Хай у вас, паважаныя гульцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, падарункі, кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Траценко. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.